З-за нізкага рэйтынгу «Дынамо» трапіла ў кошык нясеяных каманд. Таму ў супернікі яны атрымалі каманду з высокім рэйтынгам. Сярод магчымых варыянтаў былі 35 еўрапейскіх каманд. А самыя знакамітыя з іх – іспанская «Севілья», чэшская «Спарта» і дацкі «Копенгаген» і іншыя. У выніку выпаў грэчаскі «Атрамітас». У чэмпіянаце Грэцыі каманда заняла 4-е месца, усяго 1 бал саступіўшы бронзаваму «Алімпіякасу». Гэты вынік і дазволіў «Атрамітасу» у 3-й раз паспрабаваць свае сілы ў Лізе Еўропы. Дарэчы, за каманду «Зафін» 3 сезоны адыграў варатар зборнай Беларусі Андрэй Гарбуноў. Першую сустрэчу брэсцкае «Дынамо» 26 ліпеня правядзе на сваім полі. У адказ 2 жніўня ў гасцях. Пераможца пары пройдзе ў наступны раунд. Той, хто прайграе, пакіне турнір. Я вельмі шчаслівы, што мы гуляем у Лізе Еўропы. Калі паглядзець на нашых магчымых супернікаў, то я б хацеў сустрэцца з іспанскай «Севільяй». Мы ведаем, што гэта моцная каманда, але нам трапілася грэчаская каманда. Па маіх меркаваннях таксама будзе няпроста. Грэчаскі футбол, магчыма, не такі папулярны, як іспанскі, але фізічна і тактычна яны таксама вельмі моцныя гульцы. Трэба будзе добра пазмагацца з імі, каб прайсці ў наступную стадыю. «Атрамітас» вельмі моцная каманда. У мінулым годзе яны да апошняга змагаліся за месца ў Лізе Еўропы і ў выніку занялі 4-е месца. Я б не сказаў, што ў іх ёсць нейкія асобныя зорныя гульцы. Это проста добрая каманда як у абароне, так і ў нападзенні. Яны дзейнічаюць вельмі кампактна. У 2 матчах нам трэба паказаць усё, на што мы здольныя. Нагадаю, у мінулым сезоне «Дынамо» таксама удзельнічала ў другім кваліфікацыйным раўндзе Лігі Еўропы. Супернікам быў аўстрыйскі «Альтах». Першая сустрэча гэтых каманд завяршылася нічыёй 1-1, а ў хатнім паядынку у адказ дынамаўцы, на жаль, саступілі 0-3. Олег Завадскі, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».